Галоўнае, што чалавек, па-першае, павінен не баяцца. Зараз страх апанаваў людзьмі. Не трэба баяцца. Баяцца, баязлівасць – гэта грэх. Па-хрысціянству гэта грэх. Баяцца не трэба баяцца зла. Са злом можна змагацца усялякім чынам, і актыўна, і пасіўна. Гэта залежыць і для тых беларусаў, якія там знаходзяцца, на бацькаўшчыне, і якія ў чужым свеце. Прытым мы гаворым, што ой, там як цяжка у Беларусі, там і турма, і ўсё. Паверце, тут не лягчэй. Жыць на чужыне, чужых людзях вельмі цяжка. Вельмі то кожны вам скажа, хто тут пражыў, як тут цяжка.